Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышталь і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра музей Максіма Богдановича. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Давайте пачнем з агульных рысаў біяграфіі паэта. Максім Богданович – адзін з класікаў нашай літаратуры. Ён нарадзіўся ў 1891 годзе, памёр маладым у 1917 годзе. Паэт, які пры жыцці сваім пабачыў толькі адзін свой зборнічак, вянок. Зборнічак – гэта, я так кажу, таму што невялікі памер, але гэта геніяльныя вершы. Ён быў чалавекам, якога Антон Луцкевіч назваў пясняр чыстай красы. Ён сапраўды зрабіў рэвалюцыю беларускай паэзіі з такіх сацыяльных матываў на матывы прыгажосці, на матывы красы. Безумоўна, ён варты таго, каб яго чытаць, ведаць. Дзе сёння адкрыты музеі Максіма Богдановича? Дарэчы, даволі ушанаваная ягоная памяць, даволі значна ушанавана. Ёсць як мінімум 4 музеі Максіма Богдановича, 3 з іх у Беларусі і 1 з іх у Расіі. Калі казаць пра беларускія, то гэта ў Менску, гэта ў Ракуцёўшчыне Маладзечанскага раёну і ў горадні. У Расіі ў Яраслаўлі. Таму вось сёння маем 4 такія музеі Максіма Богдановича і кожны з іх варта наведаць. Раскажыце пра асаблівасці экспазіцыяў. Пачнём з Менскага музея. Менскі музей, ён быў адкрыты да стагоддзя Максіма Богдановича 1991 годзе, таму што стварацца ён пачаўся раней, там за 10 гадоў фактычна пачаліся стваральныя працы. І асноўная экспазіцыя яго была задумана так, што 5 частак, вось 5 цыклаў у зборніку «Вянок» ад ягонага дзяцінства да апошніх гадоў, самыя розныя. Там ёсць цыкл Мадонны, вось кахання Максіма Богдановича, ягона піку ягонай творчасці. І вось наведнік ідзей, вось гэты цыкл разам з біяграфіяй і паэзіяй ён усё арганічна уключае. У гарадзенскім музеі, мемарыяльным музеі Максіма Богдановича, ён якраз у тым доме, дзе Максім Богданович жыў з 1892 до 1896 году. Там створана экспазіцыя, якая складаецца з 2 частак. Біяграфічная да Максіма Богдановича і гарадзенскі побыт у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Фальварак Ракуцёўшчына, ён характэрны тым, што там сядзіба арандатара і сядзіба гаспадара. Максім Богданович гасцяваў там улетку 1911 году, і гэта вось адноўлены шляхецкі маёнтак Лычкоўскіх, дзе былі напісаныя вось 2 цыклы вершаў «Старая Беларусь» і «Места» Максіма Богдановича, а таксама ягоная знакамітая паэма «Вераніка». Вось было напісана ў Ракуцёўшчыне, таму вось адноўлена гэта. І у доме беларускай творчасці у Яраслаўлі таксама ёсць экспазіцыя, прысвечаная жыццю Максіма Богдановича ў Расіі, таму што ён вялікую частку свайго жыцця, большую частку свайго кароткага жыцця ён пражыў якраз у Расіі і вывучыў беларускую мову з газеты «Наша Ніва». На ваш погляд, самыя цікавыя музейныя экспанаты? Калі казаць пра музейныя экспанаты, то вось у Менску, напрыклад, ёсць рукапісы Максіма Богдановича. Гэта вельмі такія цікавыя рэчы. Мы можам пра почерк Максіма Богдановича. Ён пісаў і па-беларуску, і па-расейску, і па-французску. Ёсць ягоны прыжыццёвыя выданні зборніка «Вянок» з прысвячэннямі, з надпісамі. Ёсць таксама рэчы з ягона дому, ягоных бацькоў Адама Егоровича Богдановича, які быў знакамітым навукоўцам, фалькларыстам, і ягонай маці, якая, на жаль, памерла, калі яму было 5 гадоў толькі. Ягоных братоў Льва Богдановича, напрыклад. Сярод такіх знакамітых экспанатаў мы сёння маем у музеі Менскім дзесьці агулам каля 20 000 адзінак. І кожны год гэта папаўняецца. І сярод такіх знакамітых экспанатаў у 2016 годзе былі знойдзены новыя творы Максіма Богдановича. Раскажыце пра значны ўплыв на культуру знакамітага паэта. Уплыў Богдановича ў чым? Вось Владимир Караткевич пра яго, напрыклад, пісаў так: «Сцюжны час бязмерна суровы, спіць народ нібы зерня ў раллі. Ты прыйшоў і гарачым словам рунь узняў народнай зямлі». Ён запаліў многіх
любоўю да Беларусі. Таксама казалі, што ў той момант, калі паэзія там Якуба Коласа ці нават Янкі Купала яна больш уплывала на сельскіх жыхароў, то Максіма Богдановича это гарадская паэзія. Вось на жыхароў горада, жыхароў месца ён вось асвоіў беларускім словам гарадскую прастору. Ну і вось у пяснях чыстай красы. Гэта ўплыў на Владзіміра Жылку, гэта ўплыў на паэзію другой паловы 20 стагоддзя і пачатку 21 стагоддзя. Ягоны ўплыў увогуле цяжка перацаніць. Гэта велізарныя матывы ягоных вершаў, паэмаў у сучаснай паэзіі. Можна казаць пра зорку Венеру, тэма кахання ў паэзіі. Можам казаць санет ягоны паміж пяскоў егіпецкай зямлі, санеты, трыялеты. Іх не было проста да Богдановича. Ён першы па-беларуску пачаў пісаць санеты і трыялеты. Ну і так далей. Ён даў магчымасць перакладаць Шекспіра. Таму што, Шекспір – гэта санеты, трыялеты. Канешне, без Богдановича цяжка ўявіць нашу культуру. Андрусь, вашы ўражанні ад наведвання музеяў? Я наведаў усе музеі, апроч расейскага. У Яраслаўлі, на жаль, не быў, спадзяюся, што, можа, і пабуду. Вельмі разнастайныя, вельмі добрыя экспазіцыі, і ў кожнага свая атмасфера. Калі мы наведваем Менскі музей, то мы, канешне, знаёмімся вось з такой менавіта, скажем так, творчасцю і біяграфіяй паэта, якая увасоблена у шматлікіх інфармацыйных такіх ресурсах. Это сучасны такі музей. Калі горадню мы наведаем, гэта больш атмасфера, бо гэта рэальна захаваўся дом. Атмасфера гораду беларускага і атмасфера там, дзе прайшло маленства Богдановича. Гісторыя беларускай інтэлігенцыі. А калі Ракуцёўшчына, то гэта гісторыя беларускай шляхты. І вось на гэтай фоне гісторыя Максіма Богдановича, які правёў одно лета толькі ў Ракуцёўшчыне, але стварыў шэдэўры, якія на сённяшні момант ведаюць і памятаюць усе, хто цікавіцца беларускай паэзіяй. Кожны з іх цікавы па-свойму, і кожны з іх варта наведаць. Максім Кніжнік, так паэт сам сябе называў. Даследчыкі кажуць, што наш гістарычны госць выпрацаваў для Беларусі пашпарт на інтэлігентнасць. Ён меў уласны голас душы, і яго лічаць самым актуальным беларускім пісьменнікам, якому пашчасціла. Ёсць вуліцы ў розных гарадах, ёсць персанальная энцыклапедыя, ёсць музеі. Дарэчы, раім наведаць. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!